Усё неба ў беспілотніках адразу 38 расійскіх дронаў уварваліся гэтай ноччу ў паветраную прастору нашай краіны. Як мінімум адзін з іх збілі. Аб'ектыўна і па-беларуску навіны гэтага панядзелка. Вітаю, Віталь Бабін цягам паўгадзіны разам з вамі. І вось якія тэмы сёння ў нас. Лукашенко прыляцеў у Пакістан. Што дыктатар збіраецца прадаваць гэтай краіне ў паўднёвай Азіі? Гэтая зацікаўленасць у беларускім вайсковым абсталяванні Пакістан дэманструецца Пакістанам яшчэ так з году 2016. Падаражэў адразу на 4 копейкі. Долар у абменніках ужо каштуе 3,5 рублі. Люди получили свои повышенные зарплаты и пошли их тратить, тем самым вызывая определенный дефицит на внутреннем рынке. Пад Вільняй разбіўся транспартны самалёт, ёсць загінулы, но ўлады Літвы разглядаюць розныя версіі. Если в результате пожара силовые элементы перегорят, самолет может упасть. Упасть практически, как лист. Пошук альтэрнатыўных шляхоў і рынкаў для тавараў працягваецца. Александр Лукашенко і шэраг ягоных памагатых бяруць удзел у афіцыйным візіце ў Ісламскую рэспубліку Пакістан. Акурат у гэты час сталіца Пакістана, Ісламабад, ахоплена пратэстамі, з-за чаго мясцовыя ўлады ладзяць масавае задрыманне і абмяжоўваюць інтэрнэт. Шырэй пра беларуска-пакістанскія дачыненні распавядзе Аліна Скрабунова. Лукашенко распачаў трохдзённы візіт у Пакістан. На мэце перамовы аб умацаванні двухбаковых сувязяў з прэм'ер-міністрам краіны Шахбазам Шарыфам. У Ісламабадзе з гэтай нагоды з'явіліся білборды з фотаздымкамі кіраўнікоў Беларусі і Пакістану, а таксама з надпісамі на беларускай мове. Паралельна ў Ісламабадзе праходзіць пакістанска-беларускі бізнес-форум. На ім айчынныя прадпрыемствы плануюць падпісаць кантракты мінімум на 17 мільёнаў долараў, заявіў старшыня беларускай гандлёва-прамысловай палаты Михаил Мятлікаў. Паводле чыноўніка, Беларусь зацікаўленая ў развіцці супрацы ў галіне сельскай гаспадаркі, фармацэўтыкі, ветэрынарыі і лёгкай прамысловасці. У чым жа інтарэс Пакістану? Пакістан традыцыйна так цікавіцца вытворчасцю беларускай, звязанай з вайсковай сферай. У прыватнасці радары, якія вырабляюцца ў Беларусі. Вось гэты радар, які завецца «Восток-3», калі я не памыляюся, ён быў прэзентаваным зусім недавно. Паводле гендырэктара Белмытнясервісу Дмітрыя Каваленкі, беларуская дэлегацыя збіраецца дасягнуць дамоўленасцяў пра бясшоўную лагістыку. Дзеля гэтага падрыхтаваны праект міжурадавага пагаднення аб міжнародным аўтамабільным злучэнні. Зараз, што для Расіі, што для Беларусі, вельмі важна выбудоўваць каналы гандлю з Китаем і іншымі краінамі Азіі. І, в прынцыпе, Пакістан можа быць адным з калідорам, тым больш, што ён актыўна ўдзельнічае ў праекце «Один пояс, один путь». Там адна з ветак ідзе праз Пакістан. Прылёт Лукашэнкі ў Ісламабад супаў з пратэстамі. Прыхільнікі колішняга прэм'ер-міністра краіны Імрана Хана патрабуюць вызваліць свайго лідара з турмы. Улады Пакістану назвалі візіт Лукашэнкі адной з нагодаў, каб забараніць мітынг апазіцыі. Нібыта дзеля захавання бяспекі ў горадзе улады затрымалі некалькі тысяч пратэстоўцаў, заблакавалі праезд да Ісламабаду і амаль цалкам адключылі інтэрнэт. Беларуская палітычная сістэма куды больш глыбока аўтарытарна і набліжаецца да таталітарнай. У Пакістане, варта адзначыць, адбываюцца рэгулярна выбары. Прэтэнзіяў да гэтых выбараў няма. Апазіцыя прыходзіць да ўлады у выніку выбару. Пакістан стаў 5-й краінай на ўсходзе, якую з афіцыйным візітам сёлета наведаў Лукашенка. Дагэтуль ён лётаў у Расію, Узбекістан, Манголію і Азербайджан. Асноўным драйверам развіцця гэтых стасункаў выступае канфлікт з Захадам, неабходнасць пошуку альтэрнатыўных і шляхоў для тавараў і рынкаў.
для тавараў. Усе гэтыя краіны яны могуць быць важнымі з пункту гледжання лагістыкі. Пры гэтым, зазначае Казакевіч, ва ўсіх стасунках з Усходам Лукашенко выступае не як прадстаўнік уласных інтарэсаў, а выключна як малодшы партнёр Расіі. Ужо 28 лістапада Лукашенко з вялікай долей верагоднасці наведае Казахстан, бо ў Астане запланаваная чарговая сесія Савету калектыўнай бяспекі АДКБ. Аліна Скрыбунова, Белсат. Раніцай у Вільні пры заходзе на пасадку разбіўся грузавы Боинг 737 побач з жылым домам. Лятак выконваў рэйс з Ляйпцыгу і быў арендаваны транспартавую кампаніяй DHL. Наша корэспандэнтка Анна Русінова пабывала на месцы авіякатастрофы. Перадаю ёй слова. Вітаю, шановне гаспадарства. Мы знаходзімся ў ваколіцах парку Лепкальніс за некалькі кіламетраў ад віленскага аэрапорту. У месцы, якое вы можете бачыць за маёй спінаю, сёння а паловіна 6 раніцай пры заходзе на пасадку разбіўся грузавы самалёт. Паветранае судно упало побач з жылым домам. Момант гэтага падзення зафіксавалі камеры відэаназірання. На борце было 4 асобы, 2 пілоты і 2 чальцы экіпажу. Вядома, што один пілот загінуў, 3 чалавека выжылі. Сярод жыхароў прыватнага сектару ахвяраў няма. 12 асобаў эвакуявалі ратавальнікі. Яны аператыўна прыбылі ліквідоўваць пажар. Паводле звестак паліцыі загарэўся двухпавярховік на 4 кватэры. Інцыдэнт перапалохаў мясцовых. Вось што яны нам распавялі. Не очень спокойно жить. Ну как жить? Внук здесь, в городе, я так уже, как говорится, пенсионерка, конечно, не очень спокойно. А чаго тут бояться? Всялякое ў жыцці бывае. Грузовый самолет Boeing 737 ажыццяўляў рэйс з Ляйпцыгу. Лятак належаў іспанскай кампаніі Swift Air. Яго выкарыстоўвала міжнародная кампанія дастаўкі грузаў і дакументаў DHL. У сувязі з падзеннем самалёта ў Віленскім муніцыпалітэце будзе абвешчана надзвычайная сітуацыя для ліквідацыі наступстваў здарэння, прыбірання тэрыторыі збораў шкодных рэчаў, паведамляе мэр Вільні. Літоўскі прэзідэнт Гітанас Наўседа разам з амбасадарамі Нямецчыны і Іспаніі сёння наведалі месца здарэння, а таксама паразмаўлялі з жыхарамі, якія знаходзіліся ў той момант побач. Прычыны катастрофы высвятляюць. Ганна Русінова, адмыслова для Белсату, Вільня. Цяпер у медыях фігуруюць адразу некалькі версіяў катастрофы каля віленскага аэрапорту. Улады не выключаюць ніводнай з іх, аднак прыярытэтных пакуль таксама не называюць, разглядаюць як тэхнічныя няспраўнасці самалёта, так і тэракт, асабліва на фоне нядаўніх звестак пра выбухоўкі ў пасылках DHL. Храналогію падзеяў і версіі разбіраем у нашым наступным сюжэце. Момант падзення самалёта трапіў адразу на некалькі кадраў. Відэарэгістратар аўтамабіля і камеры відэаназірання на будынку непадалёк месца катастрофы. На іх відаць, як самалёт зніжаецца, заходзячы на пасадку, а пасля падае і выбухае. Удзень на Ютубе з'явіўся запіс перамоваў дыспетчараў віленскага аэрапорту. На ім пілоты пацвердзілі зніжэнне і спыталі пра надвор'е. Пасля гэтага сувязь з імі перарвалася. Cancel your startup, go back to your stand number. We just got a crash of aircraft on the final, so we will need some time. У гэты час у аэрапорту літоўскай сталіцы да вылету рыхтаваўся рэйс у Варшаву. Яго пасажырам быў кандыдат гістарычных навук Яўген Красулін. Ён расказаў Белсату, што адбывалася ў гэты момант у аэрапорце. Потым даволі хутка абвесцілі, што аэрапорт проста зачынены на ўсе ўзлёты пасадкі. Даволі працяглы час пасажыраў трымалі ў няведанні. Можа, таксама праз тое, што, самі разумееце, людзі сабраліся ў палёт. Яны чакаюць свайго самалёта. І тут ім сказаць, што вось толькі што тут разбіўся, адзін год пачакайце. Аэрапорт аднавіў працу а 7 раніцы. Затрымкі склалі крыху больш за гадзіну. На гэты момант літоўскія ўлады разглядаюць 3 версіі здарэння. Асноўная пакуль памылка экіпажу або тэхнічная няспраўнасць, але не выключаюць і магчымасць тэракту. Гэта адна з версіяў, якую трэба будзе правяраць следству. Нас чакае доўгая праца. Я думаю, што агляд месца здарэння, збор доказаў, збор прадметаў можа заняць і тыдзень, і адказы, вядома, не прыйдуць хутка.
Версія выбуху на борце з'явілася ў медыях з прычыны рэзананснай інфармацыі пра ўзгаранне выбухоўкі ў авіапаштовых пасылках, што адбыліся на складах кампаніі DHL у 2 еўрапейскіх краінах яшчэ сёлета ў ліпені. Спецслужбы разглядалі гэтыя інцыдэнты як дыверсіі расійскіх спецслужбаў. Адно з узгаранняў тады адбылося ў нямецкім Ляйпцыгу, адкуль самалёт DHL і ляцеў у Вільню. Абсолютно слушно пишуць і у медыа, і ў Facebook таксама вельмі шмат коментаў на гэтую тэму, што давайте чакаць вынікаў расследавання. Вось зноўку добра, што людзі давяраюць гэтым вынікам расследавання, гэта просто супер. І зноўку яны абсалютна маюць рацыю, бо бываюць такія супадзенні. На відэа з падзеннем не відаць ні выбухаў, ні ўзгарання да моманту сутыкнення самалёта з зямлёй. Пакуль незразумела, ці мог нейкі інцыдэнт на борце справакаваць катастрофу. Самолет – это тонкостенная оболочка, подкрепленная оболочка. Она подкреплена силовыми элементами. Если в результате пожара силовые элементы перегорят, самолет может упасть. Упасть практически, как лист. Іспанская авіакампанія Swiftair, якой належыць лятак, мае ў парку 39 самалётаў. Страчаны ў прыгарадзе Вільні Boeing 737-400 эксплуатуецца ўжо больш за 3 десяткі гадоў. Да 2015-го ён выкарыстоўваўся як пасажырскі, а пасля спісання перароблены ў грузавую версію. Это не новейший вариант этого самолета, но это самолет, о котором известно все. С его техническим обслуживанием, практически проблем нет. То есть это общемировая практика. Никто новые самолеты на доставку грузов не используют. Апошні інцыдэнт з такім жа самалётам адбыўся 9 лістапада. Тады грузавы Boeing 737 загарэўся пры пасадцы ў аэрапорце Вікторыі ў Бразіліі. З 1988 года Boeing выпусціў амаль 500 400-х мадыфікацый у гэтай мадэлі. За ўвесь час эксплуатацыі з імі, улічваючы віленскую, адбылося 11 авіякатастрофаў. Антон Бяздольны, Белсат. Вяртаемся ў Беларусь. Курс долара ў нашай краіне падскочыў адразу на 4 копейкі. Ужо 9 раз запар абнавіў гістарычны максімум. Пасля сённяшніх гандляванняў на беларускай валютна-фондавай біржы ён каштуе ўжо 3 рублі 46 копеек. Падаражэлі ў выніку сённяшніх гандляванняў таксама адзіная еўрапейская і кітайская валюты, а расійскі рубель у сваю чаргу патаннеў. На курсе беларускага рубля адносна долара адбілася зніжэнне расійскага рубля. Тлумачаць эканамісты, а таксама рост цаны долара ў свеце. Абумоўлена гэта няпэўнасцю міжнароднай сітуацыі праз вайну Расіі супраць Украіны, нестабільнасцю на Блізкім усходзе, а таксама карэктаваннем эканамічных прагнозаў у Злучаных Штатах. Ёсць і унутрыбеларускія прычыны падаражэння долара, мяркуе эканамістка Аліса Рыжычэнка. Палітыка рэпрэсіяў супраць грамадзянаў і бізнесу прывяла да дэфіцыту кадраў і вымушанага павышэння заробкаў, каб затрымаць працаўнікоў. Люди получили свои повышенные зарплаты и пошли их тратить, тем самым вызывая определенный дефицит на внутреннем рынке. Для того, чтобы покрывать этот дефицит, юридические фирмы, компании, производители вынуждены привозить больше импорта, чтобы обеспечивать тот спрос, который сформировался на внутреннем рынке. И когда есть необходимость завоза большого объема импорта, больше, чем обычно, то, естественно, это и приводит к повышенному спросу на валюту. У Менску распачаўся суд над каталіцкім святаром Генрыхам Акалатовічам. Пра абставіны справы мала што вядома. Судзяць ксяндза за зачыненымі дзвярыма. Больш за год рэжым трымаў айца Генрыха ў будынку следчага ізалятару КДБ. Не спыняюць ціску і на іншыя канфесіі ды рэлігійныя абшчыны. Владзіслаў Корсак з працягам тэмы. За 300 метраў ад зачыненага больш за 2 гады чырвонага касцёлу судзяць 64-гадовага каталіцкага святара Генрыха Акалатовіча. Айцу Генрыху закідаюць здраду дзяржаве і нанесеную ёй шкоду каля 1 мільёна еўраў. Паводле гэткіх абвінавачванняў могуць прысудзіць да 15 гадоў зняволення.
Падаплёка гэтай справы як палітычная, она відавочная. І Ксёндз Акалатовіч, ён вядомы сваім тым, што ён там дзецьмі займаўся, дапамагаў дзецям з інтэрнату. Яго заўсёды былі вось такі накірунак дзейнасці, дапамога дзецям ва ўразлівых сітуацыях. Вось. І ён вядомы нават па-за межамі Беларусі. Ад траўня ў зняволенні застаецца і пробашчу мілінскага санктуарыю Маці Божай Фацімскай Анджэй Юхневіч. Ён не раз адкрыта асуджаў гвалт і рэпрэсіі ў нашай краіне. Супраць святара завялі крымінальную справу, аднак дагэтуль невядома, паводле якога канкрэтнага артыкулу. Ён вырашыў, што ён не будзе просто так мірыцца, не будзе пагаджацца, ён будзе аспрэчваць любыя дзеянні несправядлівыя, якія да яго былі выкарыстаны. Таму бачна, што ён адразу пайшоў у такую пазіцыю супрацьстаяння, маральнага ў першую чаргу супрацьстаяння. Насамрэч, больш за ўсё рэжым не любіць вось такіх нязломных, іх ламаюць больш за ўсё. Сярод палітзняволеных святароў і рэлігійных дзеячаў праваслаўны святар Сергей Рызановіч, выкладчык катэхізісу Уладзіслаў Беладзед, прапаведнік евангельскіх хрысціянаў-баптыстаў Мікалай Хіла. Адміністрацыйны ж пераслед святароў у Беларусі з 2020 года увогуле пастаўлены на паток. Праваабаронцам вядома прынамсі пра 11 выпадкаў адміністратыўнага пераследу толькі сёлета. Часцей за ўсё святароў затрымліваюць за распаўсюд так званых экстрэмісцкіх матэрыялаў. Дае пра сябе знаць і прынятая сёлета ў ліпені абноўленая рэдакцыя закону аб свабодзе сумлення і рэлігійных арганізацыях. Былым палітзняволеным паводле палітычных артыкулаў ды замежным грамадзянам забараняюць быць кіраўнікамі і фундатарамі рэлігійных аб'яднанняў. У Баранавічах сёлета без тлумачэнняў адмовілі каталіцкім вернікам у правядзенні традыцыйнага для гораду хроснага шляху ў гонар Вялікай Пятніцы. Улетку ўлады заблакавалі каталіцкі інфармацыйны рэсурс каталік.live. Касцёл не перавязеш, і далёка не ўсе вернікі гатовыя выехаць, і поэтому касцёл дастасоўваецца да тых умовах, у которых жыве. Поэтому сучасны беларускі касцёл ён такі ціхі, у цяні, маўклівы. Аднак усе пазіцыі былі некалькі гадоў таму выказаныя. У Маларыце несанкцыянаваным масавым мерапрыемствам палічылі, увага, хрышчэнне 10 чалавек. За гэта ў пачатку лістапада асудзілі баптысцкага пастара Владзіміра Бурштына і далі штраф памерам 800 рублёў. Дзяржава не павінна настолькі глыбока ўмешвацца ў рэлігійныя справы, дастаткова сачыць за тым, каб не было дэструктыўных рэлігійных рухаў, которые маніпулююць людзьмі. Мне цяжка паверыць, што ў Беларусі такія ёсць, і вось хрышчэнне чалавека можа нейкім чынам дэструктыўна паўплываць на грамадства. Але быў прыняты такі закон, які быў прыняты. Уведзены ідэалагічны кантроль над рэлігійнай адукацыяй і літаратурай. Галоўны чыноўнік у сферы рэлігіі Александр Румак адкрыта пагражае: палітычна нелаяльныя абшчыны не пройдуць перарэгістрацыі. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Гвалціць жанчын – нармальная славянская практыка, казаў раней Лукашенка. Пры гэтым жорсткае абыходжанне з жанчынамі застаецца адным з самых распаўсюджаных парушэнняў правоў чалавека ў свеце, адзначаюць у Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. А генеральны сакратар ААН Антоніо Гутэрыш назваў эпідэмію гвалту ў дачыненні жанчын і дзяўчатак ганьбаю чалавецтва. Тэму працягнем у наступным матэрыяле. Амаль кожная трэцяя жанчына ў свеце сутыкаецца з фізічным або сексуальным гвалтам. Такія звесткі агучылі ў Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Там жа канстатуюць, сітуацыя толькі пагаршаецца. Дэманстрацыі супраць гвалту ў дачыненні жанчын актывісткі зладзілі напярэдадні ў шэрагу краінаў свету. Гэтак сотні жанчын прайшлі вуліцамі Лімы, сталіцы Перу, патрабуючы ад уладаў прыняць эфектыўныя захады для барацьбы з гендерным гвалтам у краіне. Нас практычна забіваюць, з намі дрэнна абыходзяцца, з нас здзекуюцца, нас прымушаюць маўчаць. І з гэтым нельга мірыцца ў дэмакратычным грамадстве.
ААН асобна звяртае ўвагу на сітуацыю з хатнім гвалтам у свеце. Паводле арганізацыі кожныя 10 хвілінаў адна жанчына гіне ад рук блізкага чалавека. Праблема актуальная і для Беларусі. Паводле ініцыятывы Белпол, летась да катэгорыі хатні гвалт сілавікі аднеслі 2418 злачынстваў. Пры гэтым у Міністэрстве ўнутраных справаў рапартуюць, штогод яны рэгіструюць каля 80 тысячаў паведамленняў пра такія выпадкі. Каждый случай домашнего насилия, по большому счету, он индивидуален и исключителен. И каждому нужно подходить отдельно и решать такие вопросы. Но в государстве, где экстремизм – это большее зло для государственной машины, такие вопросы едва ли кто-то может поднимать. У 2018 годзе МУЗ падрыхтавала канцэпцыю законапраекту аб папярэджанні хатняга гвалту. Прадстаўнікі ведамства тады казалі, што варта прыкласці максімальнае намаганне, каб данесці да кожнага беларуса важнасць барацьбы з гэтай праблемай. Аднак законапраект жорстка раскрытыкаваў Лукашенко. Мы будем исходить исключительно из собственных интересов, наших традиций, белорусских, славянских традиций, и исходя из нашего жизненного опыта. Новую канцэпцыю закона о папярэджанні хатняга гвалту з таго часу так ніхто і не пачаў распрацоўваць. Законы вельмі важны, але законы павінны ўспрымацца як легітымныя і справядлівыя, як неабходныя для таго, каб выправіць сітуацыю. Калі, напрыклад, ёсць закон, а грамадства не лічыць гэта праблемай, тады закон будзе не вельмі і рэалізоўвацца. Хоць праблема гвалту над жанчынамі нібыта і неабыякавая Лукашэнку. Если мы не можем защитить своих женщин, грош нам цена. Летась падчас нарады ён запатрабаваў ад сваіх сілавікоў развязаць яе самымі жорсткімі захадамі. Да, конечно, могут в определенный момент повально, например, задерживать тех или иных лиц и доставлять их в УВС на 15, 20, 30 суток. Разве это решает вопрос? Нет. Это всего лишь изолирует человека и делает его, наверное, более озлобленным. Часцей сілавікі ў сітуацыях хатняга гвалту прапаноўваюць абароннае прадпісанне. Яно, прынамсі, забараняе агрэсару высвятляць і наведваць месцы, дзе застаецца ахвяра. Яно не заўсёды дапамагае з таго, што я ведаю, я б спытала ў калежанак статыстыку да 2020 года ў тых, хто працавалі, наколькі гэта працавала, але з таго, што я ведаю выпадкі, што за гэтым ніхто потым не сочыць, што калі агрэсар ведае, дзе жыве ахвяра, то пацярпелая, то безумоўна не можа не скарыстацца. Недзяржаўныя ж арганізацыі, якія дапамагалі ахвярам хатняга гвалту, у тым ліку прадастаўленнем месца ў шэлтарах, знішчаныя. Пасля 2020 года ўлады абвясцілі іх незаконнымі. Все-таки вельмі важна не быць адной у гэтым. Таму я пачынала казаць пра тое, што мы можам. Прынамсі, заўсёды кажу гэтую фразу і зараз скажу таксама, калі ласка, памятай, што ты не адна, што заўсёды будуць жанчыны, якія табе павераць, якія цябе падтрымаюць. Таксама актывістка нагадала пра онлайн-сервісы, куды могуць звярнуцца жанчыны, якія сталіся ахвярамі гвалту па псіхалагічную дапамогу. Адзін з такіх рэсурсаў – oliviahelp.org. Тыя ж, хто хоча падзяліцца ўласнай гісторыяй хатняга гвалту або думкамі на гэтую тэму, могуць далучыцца да флешмобу «Гвалт любіць цішыню» у інстаграме. Ірына Юрыва, Белсат. А цяпер Украіна. Расія нанесла ракетныя ўдары па Харкаву і Адэсе. У Харкаве, паводле мясцовых уладаў, абстралялі цэнтральны раён гораду са шчыльнай забудовай. Больш за 20 асобаў параненыя, пашкоджаныя больш за 40 жылых дамоў. Стралялі з ракетных комплексаў С-400, у выніку абстрэлаў пашкоджаная цывільная інфраструктура, а ў адным з будынкаў быў цэнтр адміністрацыйных паслуг. Па Адэсе расейцы ударылі ракетамі «Іскандер». Папярэднія ўлады паведамілі пра дзесятак параненых, таксама пашкоджаная цывільная інфраструктура, у тым ліку школа, спартовая заля універсітэту. Паводле мясцовых жыхароў, у гэты ж раён тыдзень таму ўжо трапляла расійская ракета. Яшчэ больш інфармацыі, відэа, фотаматэрыялаў можна знайсці, перайшоўшы па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах на наш тэлеграм-канал. Падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Галоўная ўмова – гэта павінна быць бяспечна для вас. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu пры той жа ўмове бяспека. Перадусім, дзякую, што вы з намі.
Каляды ўсё бліжэй, і падрыхтоўка да іх усё больш заўважная. На гарадскіх плошчах усталёўваюць ялінкі, а вуліцы ўпрыгожваюць святочнай ілюмінацыяй. У Віцебску ўлады абяцаюць, што ялінка ў паўночнай сталіцы Беларусі будзе найвышэйшая ў Еўропе. Нарвегія тым часам адправіла сваю ялінку ў Лондан. Традыцыі гэтай ужо амаль 80 гадоў. Далучыцца да святочнай падрыхтоўкі ў еўрапейскіх гарадах прапаную без каментара. Якая версія авіякатастрофы ў Вільні найбольш верагодная? Пра гэта глядзіце ў размове з экспертам. Белсат Зум стартуе адразу пасля аб'ектыву. Я ж з вамі развітуюся. Дзякую за ўвагу. Да хуткай сустрэчы на Белсаце.